Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі. Гэта дарадца Святланы Ціхановскай па палітычных пытаннях Александр Добравольскі. Добрый день. А таксама палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевич. Валер, прывітанне. Вітаю. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта страйк. Страйк год таму і страйк сёння. Страйк, дакладней, 1 лістапада. Я нагадаю, што Беларускае аб'яднанне рабочых сёння абвясціла пачатак агульнанацыянальнага страйку з 1 лістапада. Літаральна год таму, 26 кастрычніка 2020 году, на заклік Святланы Ціхановскай быў таксама абвешчаны распачаты агульнанацыянальны страйк. Давайте спачатку з гісторыі, з рэтраспектывы. Валер, як вы можете подвесці зараз праз год вынікі таго страйку, вынікі і плён? Справа ў тым, што гэты заклік да страйку адбыўся на тле тренду на спад масавых пратэстаў. Калі б гэты заклік адбыўся, скажам, дзесьці ў сярэдзіне жніўня, магчыма, што плён быў бы больш. Тады быў масавы пратэст, масавае абурэнне, пэўная разгубленасць сілавых структураў. Нават нейкі час сілавікі сышлі з мінскіх вуліц. І калі б тады з'явіўся заклік такой ад Святланы Ціхановскай, цяжка сказаць, да чаго б ён прывёў, але, думаю, вынік быў бы больш моцны. У канцы кастрычніка пратэсты пачалі паціху спадаць. Маштаб іх, масавасць, падала. Заклік Святланы Ціхановскай прывёў да нейкага пэўнага ўсплёску на кароткі тэрмін, але ў гэты момант ужо ён не мог даць нейкага выніку, які быў пераканаўчым і які кардынальна паўплываў на развіццё унутрыпалітычнай сітуацыі. Таму тут былі свае плюсы і свае мінусы ў сэнсе перамогі пратэснага руху. Але ў гэты момант я думаю, што шансаў на тое, што ў краіне адбудзецца сапраўды агульнанацыянальны страйк, у гэты момант ужо не было, як сёння мы гэта добра разумеем, пасля году з тых часоў. Александр, палітычная кухня – гэта матэрыя такая даволі далікатная. Тым не менш, можа быць, вы прыадкрыеце нейкую заслону над тым, як прымалася рашэнне летась. Безумоўна, яно абмяркоўвалася, безумоўна, узважваліся розныя чыннікі. І палітычная сітуацыя ў краіне, і эканамічная, дарэчы, сітуацыя на той момант, і стан страйкавага руху, таму што мы памятаем, што у жніўні страйкі, прынамсі, распачаліся, ці, можна сказаць, адбыліся на некаторых прадпрыемствах. Як абмяркоўвалася, калі можна пра гэта хаця бы нешта распавесці? Чаму ўсё ж таки было прынятае такое рашэнне? Прычым я нагадаю, што да таго Святлана Ціхановская, скажем так, вітала, пратэсты, але яна не заклікала да іх. Яна казала, што я сімвал, а не лідар. А са страйкам атрымалася інакш. Як прымалася рашэнне? Палітычная кухня, як вы кажаце, працэс складаны. Я раскажу тое, што ведаю. Наогул, палітычныя рашэнні, якія прымаюцца ў канкрэтнай сітуацыі, часам не з'яўляюцца рашэннямі і выбарам паміж добрым і вельмі добрым.
а часам з'яўляецца гэта добра, калі выбар паміж добрым і кепскім, а таксама ёсць звычайны выбар паміж кепскім і вельмі кепскім. Ну, тут было шмат чыннікаў, сітуацыя была складанай. Зразумела, што пасля выбараў адразу на розных прадпрыемствах рабочыя выступілі супраць фальсіфікацый. Гэта было ўпершыню, напэўна, з 95-го году, наколькі я памятаю. Вось у 95-м годзе былі апошнія страйкі ў Беларусі, пасля іх не было. І гэта былі ўжо страйкі, якія рабіліся не тымі рабочымі, якія былі 15 гадоў таму, а новымі людзьмі. І мы высветлілі, што так, пратэзныя настроі ёсць, яны моцныя, але страйкі не гатовыя. Яны не былі падрыхтаванымі. Больш за тое, незалежныя прафсаюзы з таго моманту, калі яны ў 90-х годах былі вельмі моцныя, актыўныя, зараз сталі значна менш уплывовымі, і яны не здольныя былі арганізоўваць страйкі, і нават яны думалі пра страйкі як пра нешта тое, што не ў іх інтарэсах, таму што іх пачнуць ціснуць, знішчаць і так далей. Што далей адбылося? Такім чынам, мы убачылі, што у пачатку, першыя дні пасля выбараў страйкі былі не падрыхтаваныя, і таму яны не былі паспяховыя. Пасля пачалася праца з рабочым рухам, ён яшчэ так не называўся, там структуры былі розныя, і з незалежнымі прафсаюзамі па гэтым пытанні такога паразумення не адбылося, і пачалі рыхтаваць гэтыя страйкі. Але мы разумелі, што упершыню дзесьці за 20 там з чымсьці гадоў мы маем вось такую сітуацыю, калі ўвесь народ выступіў за перамены, ну не весь, а в абсалютнай большасці. Нават зараз па статыстычных даследаваннях там каля 60%, трохі больш, выступаюць за тое, каб у бліжэйшы час былі праведзеныя новыя выбары, каб выйсці з палітычнага крызісу. Мы не страцілі гэты патэнцыял, але рэпрэсіі прывялі да таго, што гэты патэнцыял пачаў змяншацца. І Валер мае рацыю, што ішоў працэс спаду пратэснай актыўнасці. У той жа час ішоў працэс падрыхтоўкі да страйку. І вось знайсці тую кропку, калі аб'яўляць, было складанай задачай, і мы не былі ўпэўненыя, што на 100% гэта магчыма. З другого боку, падрыхтоўка ішла, працэс нарастаў, але пратэсныя настроі ўжо трохі змяншаліся з-за рэпрэсіяў. І вось у той кропцы, каб мы не паспрабавалі, мы не даведаліся, ці было гэта магчыма. І таксама была праблема, што Святлана Ціхановская, як лідар, за якога прагаласавалі людзі, большасць людзей, павінна была браць на сябе адказнасць за прыняцце палітычных рашэнняў. Вось у той час было прынята такое рашэнне, якое прывяло да ўсплёску. Некаторыя прадпрыемствы выйшлі на страйк, аднак не было крытычнай масы, і таму гэты страйк не завяршыўся нейкімі зменамі, перамогай чи чымсьці падобным. Але мы зараз ведаем, што шмат якія чыноўнікі, у тым ліку сілавых структур, у гэты дзень выйшлі, напісалі заявы пра звальненне, і некаторыя з іх працуюць зараз у ініцыятыве Байпол, і яны нам казалі, што калі б не ваш заклік, то, магчыма, мы не стварылі гэту ініцыятыву. Таксама некаторыя актывісты і рабочага руху і іншыя актывісты зрэагавалі і прынялі рашэнне ўсё ж змагацца, калі вагаліся да гэтага. Такім чынам, я скажу, што наша ацэнка такая, што, на жаль, вось гэта не спрацавала так, як мы разлічвалі. Але калі б мы не аб'яўлялі, не заклікалі, то невядома, што б было, і таму я думаю, што то проста
ситуация такая, что беларускае грамадства вельмі моцна хацела перамену, але было не зусім готова, а некаторыя зусім не готовыя свой выбор абараняць. І зараз трэба просто даціскаць, каб выбор людзей ўсё ж паважалі. Валер, ну вот Александр сказал важное слово «отказность». Вот як вам бачится эта проблема отказности вот в той ситуации? Бо мы ведаем, что некоторые, скажем, прадпрыемствы, некоторые прыватныя, например, крамы ці кавярні сапраўды пачалі страйк. Потым мы ведаем, что яны пацярпелі. Лукашенко загадаў, что все, кто вот в этот день як бы страйкаваў, всех, значит, закрыть, зачинить, посадить, там, выгнать с працы. Вот ці можна говорить про некую отказность политика вот за такие наступства. Ну так, гэта все рабіў Лукашенко, гэта рабіў Карпенков, гэта рабіў Губазик, милиция и так далее. Але, ну вот, калі б не было заклику, то, может быть, этих людей и не репрессовали. З іншага боку, вот Александр сказал про некие станоўчыя вынікі, ну, например, вот некая частка, скажем, чиновников, силовых чиновников, менавіта с причины вот этого страйку, как бы перайшлі на бок народа. Вот, створили вот байпол. Вот як вы трактуете эту проблему отказности? Ну, я хочу нагадать так само, что шмат, ну, некая частка людей в отказ на заклик з Вільні перекрывала некие дороги, вось, спрабавала блокаваць рух, яны за гэта таксама пацярпелі і атрымалі немалыя тэрміны турэмныя. Ну, вы задаете экзістэнцыянальнае пытанне. Пытанне, до якой ступені можна прыносіць ахвяры на карысць нейкага вельмі добрай справы. Гэта тэма не толькі сённяшняя беларуская, гэта вечная тэма грамадскага прагрэсу. Як казаў Дастаевскі, ці варта слезінка дзіцяці, так сказаць, усіх, так сказаць, перамог прагрэсу. Нема яснага, дакладнага адказу на гэтае пытанне. Яно задаецца ўжо, так сказаць, шмат вякоў, і нема адказу, які можна сказаць, што вот гэта правільна, а гэта неправільна. Вось. У кожным разе, на кожным гістарычным этапе, кожную эпоху, кожныя палітыкі, якія несуць адказнасць, по-рознаму даюць адказы на гэтае пытанне, і гісторыя таксама по-рознаму ацэньвае гэтую сітуацыю. Вось. Таму тут я бы не даваў нейкіх адназначных адказаў, таму што адказнасць не толькі ляжыць на палітычных лідарах. Адказнасць ляжыць і на грамадстве, адказнасць ляжыць і на тым канкрэтным чалавеку, які вось выходзіў там на плошчу, прапанаваў аб'явіць страйк ці перакрыць рух. Тут адказнасць такая агульная, калектыўная, хаця на лідараў адказнасць кладзецца больше. Вось. Ну і ўрэшце рэшт беларускі палітычны крызіс не завершаны. І таму, магчыма, не шмат часу прайшло, каб сёння можна было б даваць адказ вось на тое ваше пытанне, якое вы задалі. Александр, ну вы ўжо распавялі пра тое, як вот штаб Ціхановская як бы ўзважвала баланс розных фактараў. Як штаб, як яна заднім лікам зараз як бы пераўзважваеце гэты баланс? Вот, з вашага пункту гледжання, тады абвяшчаць страйк, это была памылка? Вы тады неправільна палічылі баланс? Ці ўсё ж таки правільна? Мы тады палічылі баланс неправільна, але можна паглядзець. У нас быў большы спадзеў на тое, што людзі наважацца і больш рашуча будуць дзейнічаць. Але калі паглядзець, ці трэба было прымаць такое рашэнне,
Я лічу, што трэба было прымаць такое рашэнне, таму што ёсць шмат сітуацыяў, калі просто не прыняцце рашэнняў аднаго, другога і трэцяга, нават калі яны рызыкоўныя, прыводзіць просто да таго, што людзі разумеюць, што ніхто не хоча несці адказнасць за нейкія прапановы, за рашэнні і расчароўваюцца. Я думаю, што ў нашай барацьбе мы натхнялі адзін аднаго, і Святлана заўсёды казала, што я атрымліваю натхненне ад людзей і імкнуся вярнуць ім таксама ад сябе сваё натхненне, каб змагацца далей. Хачу дакладніць, што гэты заклік называўся «Народны ультыматум», а не проста заклік да забастоўкі. І ён быў ультыматумам Лукашэнку, што Лукашенко павінен прыняць і прызнаць волю народа і выканаць яе, бо ён прайграў выбары і павінен сысці. І найлепшым доказам таго, што ён прайграў выбары, што сам гэта разумее, была яго інаўгурацыя. Такая патаемная, калі людзі наогул ехалі туды, не ведалі, навошта і куды яны едуць. Таму я думаю, што вось такое экзістэнцыянальнае пытанне, ці варта рызыкаваць, ці варта прыносіць ахвяры, яно заўсёды прысутнічае. І адзінае, што хачу сказаць, мы бярем на сябе адказнасць за тое, што мы прапаноўвалі, але мы не маем намеру браць на сябе віну за тое, што рабіў Лукашенко. Вось тут мы разумеем, што, магчыма, ад нашых заклікаў людзі пацярпелі, і за гэта перад імі гатовы несці адказнасць. Але вінаваты ва ўсім гэтым Лукашенко, а не мы. І гэта важна разумець. Ну, наконт таго, чаму страйк не адбыўся, чаму ён не адбыўся і ў жніўні на самым пачатку, калі шмат дзе ўсё ж такі тыя ці іншыя праявы страйку былі, ёсць вельмі просты адказ. Яго, напрыклад, дае прафсаюзны лідар Александр Ярашук. Ну, не гатовы народ. Але, можа быць, народ увогуле мала дзе да падобных рэчаў гатоў. Ну, вот, прыгадаем, напрыклад, рэвалюцыю Майдана. І адну, і другую. Яны не суправаджаліся страйкамі. Там, здаецца, былі толькі страйкі ва універсітэтах, але не на заводах. Заводы в Украіне, масава прынамсі, не страйкавалі. Калі мы прыгадаем каскад аксамітных рэвалюцый, вясну народа 80-х гадоў, то толькі ў Польшчы рабочы рух меў хоць нейкае, важнае значэнне. Ні ў Чэхаславаччыне, ні ў ГДР, ні ў Угоршчыне. Страйкі, калі і былі, то так, кропкава. Ну, вот апошняя, так бы мовіць, арабская дуга, арабская вясна, таксама там былі масавыя пратэсты, шмат дзе рэвалюцыі перамаглі, але не праз страйкі. Фактычна, салідарнасць, польскі досвед, польскі кейс – это унікальная з'ява, калі, асновай былі менавіта страйкі. Валер, вот на ваш погляд, наколькі ёсць шансы, скажем, в Беларусі год таму, сёння, заўтра, праз год увогуле на страйк? Вот я кажу, ёсць станоўчыя прыклады, дзе рэвалюцыі перамаглі, але не пра страйк. Нават калі там былі спробы, а я ведаю, скажем, Чэхаславаччыне у 89-м годзе былі спробы зладзіць страйк, але страйкаў не было. Рэвалюцыя перамагла, так, но не страйкам. Ну, эпоха пролетарских революций – это эпоха становления индустриального громадства. А сегодня мы живем у постиндустриальном громадстве, сегодня мы живем у информационную эпоху, и тому головными руховиками, рухаючими силами протестов з'являються зовсім іншие соціальні слої. Доля промисловості в економіці усіх розвитих країн сьогодні вже невелика. Десь у Білорусі, здається, трохи більше 20% доля промисловості у валовому внутрішньому продукті. Ось, ну, і це значить і доля роботників, які працюють у цій сфері.
Основной рухаючай сілай пратэсту ў Беларусі мінулым годам была сярэдняя класа. Былі людзі, працуючыя ў недзяржаўных структурах, людзі, працуючыя ў IT. Рабочыя складалі не самую вялікую долю гэтага пратэсту. Гэта одно тлумачэнне. Другое тлумачэнне. Беларуская прамысловасць в домінуючым сэнсе з'яўляецца дзяржаўнай прамысловасцю. І гэта значыць, што працоўныя калектывы на гэтых прадпрыемствах вельмі моцна залежаць ад дзяржавы. Прычым, зноў жа, большасць дзяржаўных прадпрыемстваў, скажем так, эканамічна не вельмі паспяховая. І іх выжыванне ў значнай ступені залежыць ад дзяржаўных льготаў, ад дзяржаўных субсідый, ад некага крэдытавання з боку дзяржаўных банкаў і так далей. І гэта яшчэ адзін чыннік, які стрымлівае работнікаў гэтых прадпрыемстваў ад таго, каб актыўна пратэставаць супраць таго рэжыму, які фактычна іх падтрымлівае. Ну і трэці чыннік, зразумела, гэта дзейнасць, хуткая і рашучая дзейнасць сілавых структураў. Як толькі паўстала пытанне пра страйк, на прадпрыемствы, асабліва мінскія, былі ўведзены супрацоўнікі АМАП, калі мы згадваем тую сітуацыю ў жніўні, калі сапраўды страйк быў рэальна магчымы. Яны дзейнічалі вельмі хутка, аператыўна, перакрылі падходы, перакрылі уход і выхадцы з прадпрыемстваў. Усе гэтыя чыннікі і адыгралі тую ролю, што страйк не адбыўся, хаця Лукашенко вельмі баяўся гэтага. І, дарэчы, куды ён прыехаў у самы крытычны момант, дакладней прыляцеў на верталёце, таму што па Мінску перамяшчацца ён не мог, на завод калёсных цягачоў. То бок ён разумеў, ён бачыў, што менавіта дзяржаўныя прадпрыемствы, асабліва прадпрыемствы ВПК, гэта аснова беларускай сацыяльнай мадэлі. Таму ён прыехаў да сваіх. І для яго было абсалютна нечаканае, што на гэтым заводзе сталі крычаць сыходзь. Гэта для яго было шокам. Александр, ну а да вас, як да практычнага палітыка, практычнае палітычнае пытанне. Я ўжо сказаў пра тое, што беларускае аб'яднанне рабочых абвясціла агульнанацыянальны страйк з 1 лістапада. Я нагадаю, што пэўны час таму рабочыя арганізацыі абвясцілі перадстрайкавае становішча, ну а вось зараз ужо яны абвяшчаюць страйк. Я не ведаю, наколькі это было ўзгоднена, скажем, са штабам Ціханаўскай, але вот як штаб Ціханаўскай падлічвае той самы баланс. Баланс можна падлічваць не толькі адносна сваіх уласных дзеянняў, але і дзеянняў іншых. Ну вот з аднаго боку вы сказалі, што 60% дагэтуль як бы хочуць новых выбараў, хочуць новай улады, пераменаў. З іншага боку, вот як кажуць эканамісты, скажем, ситуация в экономике зараз вельмі не кепская, тому что, ну, можно сказать, что это часовая, так сказать, там экспортная бурбалка, бо весь свет поднимается, экономика поднимается, белорусский экспорт летит со свистом, но тем не менш, вот зараз там голоду, обвалу, катастрофы экономичной нема. Таксама вулічных пратэстаў, в адрозненне ад мінулага году, калі яны яшчэ ў кастрычніку былі, зараз няма. Тым не менш, вот як вы падлічваеце этот баланс цяпер? Мы контактуем з рознымі рабочымі арганізацыямі, як офіс Святланы Ціханаўскай, і у іх ёсць розныя меркаванні наконт стратэгіі забастоўкі. Яны рыхтуюцца все да гэтага. Аднак толькі адна арганізацыя, Беларускае аб'яднанне рабочых, лічыць, што забастоўка магчымая. У цэлым тут, калі казаць дыпламатычна, то зразумела, што мы усе патрабаванні рабочых падтрымліваем, таму што яны супадаюць з патрабаваннем большасці людзей. Аднак
даволі крытычна ацэньваем магчымасці, і я думаю, што вось тут хочацца пажадаць ім поспеху, але вялікай надзеі ў мяне асабіста, я не буду казаць за ўсіх, вялікай надзеі ў мяне асабіста на гэта няма. Мне здаецца, што мы даўно ўжо разумеем, што у нас няма прывілей прымаць рашэнні, за якія не прыйдзецца несці адказнасць. Прыйдзецца. І я думаю, што гэтаму павінны навучыцца ўсе. Валер, і вам пытанне тое ж, ну вот балансы балансамі, але па аналогіі можна сказаць, што а хто асабліва уяўляў, што 9 жніўня мінулага году адбудзецца такой палітычны землятрус. Многія, у тым ліку я грэшны, як бы прадказвалі, што ну, будзе, да, будзе плошча, ну, не шмат, людзі выйдуць, людзі сыдуць, ну, а адбылася тое, што адбылося. Можа быць, і адносна вот цяперашняга страйку, абвешчанага на 1 лістапада, ну, таксама вот такія скептычныя прагнозы, яны недарэчныя. Насамрэч, як бы, вот, можа, 1 лістапада ў Беларусі адбудзецца тое, чаго ніхто не чакае, акрамя, можа быць, вось гэтых вот прадстаўнікоў беларускага аб'яднання рабочых. На кожнага мудреца даволі прастаты, як той. Ну, так, сапраўды, чорны лебедзь прилетае тады, калі яго ніхто не чакае. Я тут згодзін, але я так сапраўды, скажем так, мягка, даволі асцярожна ставлюся да перспектывы рэалізацыі гэтай ідэі. Справа ў тым, што вось калі вы згадваеце мінулы год, то было зразумела, як спачатку выбарчай кампаніі, што актыўнасць грамадства ідзе на пад'ём, што выбарчая кампанія расшатала вельмі шмат якіх грамадскіх слаёў, якія датуль увогуле палітыкай не цікавіліся. Было бачна, што зашкальвае палітызацыя грамадства, зашкальвае колькасць людзей, якія глядзяць незалежныя медыі. То бок можна было бачыць ажыўленне і пад'ём цікавасці грамадства да палітыкі, і прычым відавочна было, што гэтая актыўнасць і палітызацыя не на карысць улады. Сёння нічога гэтага мы не бачым. Сёння мы бачым пэўны спад, пэўную дэпалітызацыю і дэмабілізацыю грамадства. Вось, плюс вельмі жорсткія рэпрэсіі, якія, ну, цяжка было ўявіць яшчэ год таму. Вось, ну і таго ж для такіх дзеянняў патрэбны нейкі такі эмацыйны накал, эмацыйны пад'ём, вось, павінны быць нейкія триггеры. Ну вот пакуль я такога ўсіх гэтых умоваў сёння не бачу. Менавіта па гэтаму я даволі асцярожны у прагнозах наконт эфекту такіх дзеянняў і такіх заклікаў. Добра, дзякуй вялікі, Валер, дзякуй вялікі, Александр. Як яно адбудзецца насамрэч, сапраўды невядома, і часам жыццё абвяргае усе прагнозы. А затым, як яно ўсё ж такі будзе насамрэч, нашы гледачы могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і ў тэлеграме Свабоды. Дзякуй, всяго найлепшага. Дякуй.